Добрый день, мое имя Павел Батуев. Я живу в Солігорску уже 36 годов, и сегодня я паспрабую показать вам этот город. Что ведае звычайны человек, ці человек, які адрознівае Солігорск ад Светлагорска. Что ён звычайна ведае про Солігорск? Звычайна это набор стэрэатыпаў, что это город шахтароў, наркоманаў і сніду. Але на самой справе Солігорск гэта город-сад. Солігорск – гэта столица шахтароў, і натуральна, што гэты горад просто не мог абысціся без помніка шахтару. Вось ён стаіць, вось гэтыя чырвоныя штукі як бы сімвалізуюць сельвініт, ці той мінерал, з якога здабываюць тут калійныя ўгнаенні ў Солігорску. У шахтара на галаве такая старажытная каска, якая не выкарыстоўваецца ўжо, не ведаю, там афіцыйна гадоў, не ведаю, 30 она не вырабляецца, а можа і ўсе 50. Але да сёння на рудніках можна сустрэць старых шахтароў, і это лічыцца асаблівым шыкам мець вось такую старажытную каску. Вельмі шмат спрэчак выклікала ягоная пастава, бо незразумела, з чаго чалавек стаіць у шахце вось так. Я памятаю, это досыць актыўна абмяркоўвалася. Па майму меркаванню, гэты вось чалавек досыць нагадвае сфінкса вось гэтым сваім галаўным уборам, калі так можна выразіцца. І ў гады майго юнацтва вось гэтага чалавека часам называлі фараонам праз вось гэты спецыфічны такі галаўны убор. І вось мы бачым Солігорскі хрыстараждественскі кафедральны сабор. Гэтая царква будавалася, напэўна, гадоў 20, можа быць, нават болей. Былі такія перыяды актыўнага будаўніцтва і больш маруднага. Будавалася яна наступным чынам. Усе прадпрыемствы горада вельмі настойліва папрасілі, не прадпрыемствы, а супрацоўнікаў прадпрыемстваў вельмі настойліва папрасілі падзяліцца сваімі грошамі, каб можна было пабудаваць вось такую прыгажосць. Вельмі дзіўным чынам, абсалютна, канешне, гэта так супала, што папы, якія курыравалі гэтыя грошы, я так разумею, што яны асабліва і не кантраляваліся, вельмі дзіўным чынам абзавяліся падчас гэтага будаўніцтва машынамі, там нейкай нерухомасцю, можна сказаць, элітнай па солігорскіх мерках. Я, конечно, ні ў чым нікога не абвінавачваю і ўпэўнены, што гэта проста Гасподь явіў цуда. Вось. І гэта проста так супала. На сённяшні момант у Солігорску будуецца яшчэ адна царква, імя святой Варвары, якая як быццам бы з'яўляецца апекункай шахтароў, а ў Солігорску, як вы ўжо зразумелі, ўсё круціцца вакол шахтаў. Гэта царква будуецца на вуліцы Набережнай. А гэта значыць, што Гасподь будзе являць цуды і надалей. Муралы ў Солігорску з'явіліся да таго, як гэта стала мейнстрымам у Беларусі. Канкрэтна вось гэтыя муралы мы бачым тут 9павярховікі, якія тарцамі выходзяць на вуліцу Леніна. Іх 3 штукі, і на кожным намаляваны прыблізна вось такі сюжэт у стылі соцрэалізма. Вось, яны былі зробленыя 10 гадоў таму, фактычна. Вельмі шкада, я не разумею, чаму іх не аднавілі
да 60-годдзя горада, бо зараз шмат дзе што аднаўляецца. Гэтыя муралы, на жаль, застаюцца ў такім трохі занядбаным выглядзе. Што мы бачым на гэтых муралах, гэта шахтары. І тут фактычна мы бачым намаляваную такую салігорскую мару. Бо як бывае амерыканская мара, бывае салігорская. Як выглядае салігорская мара? Вельмі проста. Ты мусіш адвучыцца ў ПТВ альбо ў тэхнікуме і ўладкавацца на беларускалій, пажадана шахтаром. Вось, як выглядае мара дзяўчыны, выйсці замуж за шахтара, уласна. Вось так усё не складана ў нашым горадзе. Адна з адметнасцяў, адна з такіх славутых мясцінаў, іх некалькі вакол Салігорска, гэта тэрыконы. Вось гэтыя ружовыя горы, альбо як мясцовыя часам іх называюць солі-атвалы, што не зусім правільна так гаварыць. Уласна, за маёй спіной. Это прадукты адкіды ад вытворчасці калійных угнаенняў. Тут мы можам пабачыць адкіды двух гатункаў, цвёрдыя, якія уласна складуюцца ў выглядзе гэтых тэрыконаў, і вадкія, якія знаходзяцца ў шламасховішчы. Тут вось па гэтых трубах сюды трапляе расол, вадкія адкіды, яны тут выпараюцца. Вось мы бачым гэтую глебу, сёння прайшоў дождж адносна нядаўна. Калі б быў сонечны дзень, усё было б у солі, усё было б белае, і выглядала б гэта нагулу як нейкія абсалютна не беларускія, нейкія ці то марсіянскія, ці то пустэльныя краявіды. Шмат хто зайздросціць заробкам беларускіх шахтароў салігорскіх, але думаю, вось гэтыя людзі, калі б яны спусціліся ўніз, патрапілі ў забой, я думаю, яны б вельмі хутка змянілі сваё меркаванне і не думалі, што гэтыя людзі зарабляюць такія ўжо нейкія звыш грошы, можа быць, нават па іхным меркаванню неабгрунтавана вялікія заробкі, калі б спусціліся ўніз, папрацавалі б 7 гадзін на глыбіні там болей за кіламетр, у вельмі неспрыяльных умовах, калі пры высокай тэмпературы, пры вялікай колькасці пыла, грукату і всякіх небяспечных механізмаў. Гэтая лава, ці тое, што там завецца забой, вось такой вышыні там 90 сантиметраў, і правесці 7 гадзін поўзаючы на карачках. І тады гэтыя грошы ўжо не выглядаюць такімі ўжо нейкімі звыш вялікімі. Я думаю, зайздрасць такіх людзей вельмі хутка б знікла папросту. Вось, сябры, разам з вамі мы прайшліся, паглядзелі на гэты цудоўны горад, горад шахтароў, наркаманаў і проста цудоўных людзей. Канешне, так коротка і хутка не заўсёды можна распавесці аб самых такіх цікавых момантах, таму я праю кожнаму, хто зацікавіцца тэмай Салігорска, прыехаць і асабіста паглядзець гэты цудоўны горад. Таксама хочу сказаць, што ў апошнія выходныя жніўня Салігорск адзначае сваё 60-годдзе. І з гэтай нагоды я б хацеў пажадаць усім жыхарам горада, каб наш Салігорск развіваўся і надалей славіў беларускую зямлю.